Абмярковаем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна мы вам сёння прыгатавалі ударны і убойны, можна сказаць, подбор сустрэч, эфіраў і спікераў, якія будуць у нас абмярковаць і адказваць на пытанні і аналізаваць тое, што адбываецца і ў Беларусі за яе межамі і ў нашым беларускім грамадстве. Ну што ж, такім чынам кіраўнік агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валерый Кавалеўскі у нас у студыі со сваім рэгулярным стрымам. Ну, правда, апошнім часам троху збіўся гэты наш рэгулятор, ну, але тым не менш рады вітаць вас у студыі. Прывітанне, спадар Валер. Добрый дзень, спадар Зміцер. Збіўся наш рэгулятор не просто так. Справа ў тым, што шэраг вельмі важных паездак, сустрэч быў у Валерыя Кавалеўскага. На мінулым нашым размове мы рассказывалі пра яго сустрэчы, яго паездкі разам з партнёрамі, калегамі, калежанкамі у ЗША і па Еўропе, тут па шэрагу краінаў. Пасля таго таксама адбылося шмат чаго цікавага. Давайте пачнем з паездкі Великобританию. Чым яна адметная? Адметна была тым, што для мяне это была першая паездка, паверце ці не, але насамрэч першая паездка з ад 20-го года, калі далучыўся да дэмакратычнага руху. Былі сустрэчы і з былымі амбасадарамі Великобританіі ў Беларусі, дзеля таго, каб правесці такія кансультацыі, паслухаць іх меркаванне, расказаць пра нашу сітуацыю. Былі сустрэчы у брытанскім парламенце з тымі парламентарамі, які шмат робяць дзеля Беларусі, адсочваюць нашу сітуацыю. Ну і таксама была сустрэча ў МЗС брытанскім, зноў жа для таго, каб абмеркаваць той кантэкст, які на сённяшні дзень склаўся і ў самой Беларусі, і навокал Беларусі, і ў дэмакратычным руху, і ў палітычным поле міжнародным, то бок тыя змены, якія насамрэч істотна ўплываюць на нашы інтарэсы. Гэта тычыцца і магчымасці вызвалення палітычных зняволеных, гэта тычыцца і мірнага працэсу, і пагрозы незалежнасці Беларусі з боку Расіі, і што насамрэч міжнародная супольнасць гатовая рабіць дзеля таго, каб дапамагаць беларусам адстойваць сваю незалежнасць. Ну і далей па тых самых пунктах, як адстаяць нацыянальныя інтарэсы Беларусі ў мірным працэсе і як дамагчыся новых практычных крокаў дзеля вызвалення беларусаў з турмаў. Ну, гэтая тэма вызвалення палітвязняў, наколькі гэтая тэма актуальная для палітыкаў і грамадства Великобританіі, ўсё ж таки далёка, можа троху па-за кантэкстам ці не па-за кантэкстам? Вот як вы ацэньваеце? Насамрэч стаўленне даволі сур'ёзнае, бо сама наяўнасць палітычных зняволеных у краіне гэта такі вельмі яскравы індыкатар, што справы ў краіне ідуць кепска, ідуць не ў той бок. Бо калі пачынаюцца такія палітычныя ганенні, калі апанентаў садзяць у турмы, то гэта такія даволі выразныя сігналы, што сітуацыя складаная і што яна можа пагаршацца далей. У Беларусі гэтая сітуацыя зайшла ўжо вельмі далёка. Мы гаворым на сённяшні дзень пра тысячы палітзняволеных. Па наяўнай інфармацыі ад праваабаронцаў прыкладна 2300 чалавек ужо выйшлі з турмаў пасля таго, як адбылі цалкам тэрміны у турмах. Арышты працягваюцца, то рэпрэсіі не спыняюцца. Як мінімум, адно з наступстваў такой сітуацыі вельмі кепскай у краіне гэта тое, што Лукашенко далучыўся да агрэсіі Расіі супраць Украіны, і гэтая агрэсія стала такім фактарам, які мае не толькі рэгіянальныя, а і глобальныя наступствы. Так што калі адсачыць сітуацыю, адкруціць яе назад, дзе быў той пачатак праблем, дзе ты індыкатары, на якія трэба было звяртаць увагу, то палітычныя зняволены гэта адзін з самых такіх фізічных, зразумелых індыкатараў таго, што сітуацыя кепская, яна будзе пагаршацца і штосьці з гэтым трэба рабіць. І ў гэтым сэнсе, канешне, міжнародная супольнасць таксама мае што ацаніць з пункту гледжання эфектыўнасці сваіх уласных захадаў, сваіх уласных крокаў. Канешне, гэта заўсёды наш абавязак, наша задача вызваляць людзей, адстойваць незалежнасць, вяртаць дэмакратыю ў Беларусь, але разам з тым мы ў праве таксама разлічваць на дапамогу заходніх краін. Дэмакраты, якія ў свой час сказалі, што мы падтрымліваем дэмакратычную, суверэнную, незалежную Беларусь. І што вы дзеля гэта робіце? Канешне, тут
тут абсолютна трэба адзначыць, што мы атрымалі вельмі шмат дапамогі. І яна, гэтая дапамога застаецца, яна захоўваецца. Яна робіцца менавіта пад імя беларускага народа. Тыя пратэсты, якія мы бачылі ў 2020 годзе, яны вельмі выразна паказалі, дзе, у які бок глядзяць беларусы, якія каштоўнасці для іх важныя. Ніхто на гэтых пратэстах не крычаў: дайце нам паліцэйскую дзяржаву. Мы хочам русіфікацыю, ці мы хочам увайсці ў склад Расіі, ці мы хацелі б, каб усе суды былі падначаленыя выканаўчай уладзе. Наадварот, казалі пра тое, што людзі хочуць вольнасці, людзі хочуць, каб быў дэмакратычны працэс, каб улада вярнулася да людзей, каб былі вольныя выбары, каб была незалежная судовая сістэма, каб было вяршэнства права. Это все тыя каштоўнасці, якія нас злучаюць з еўрапейскай цывілізацыяй, з еўрапейскай сям'ёй. І ад таго часу мы спрабуем рухацца ў гэтым кірунку. Канешне, гэты прагрэс, ён не такі, як нам хацелася. Прайшло ўжо больш за 4 гады, і мы бачым, што вельмі шмат страчана, што краіна знаходіцца ў вельмі складаным стане у параўнанні з 2020 годам. Ну і тут все ж таки нам патрэбная дапамога міжнароднай супольнасці, каб яны дапамагалі нам вырашаць і такія канкрэтныя практычныя справы, як вызваленне палітычных зняволеных, так і дапамагалі нам у адстойванні нашай незалежнасці, бо без незалежнасці не будзе ні дэмакратыі, не будзе ні будучага ў нашай краіны. Давайте вернемся яшчэ раз, паговорым на дапамогу міжнароднай супольнасці, якая можа быць. Вось два акурат такія аспекты вы акрэслілі, яны, на мой погляд, сапраўды на сёння самыя надзённыя, ну, не будзем казаць самыя важныя, не самыя важныя, но надзённыя. Гэта вызваленне палітвязняў і захаванне незалежнасці і суверэнітэту. Давайте мы пра гэта гаварылі, але яшчэ раз прагаворым, асабліва на фоне таго, што ось вы ездзіце звычайна там са сваімі партнёрамі, гэта Хоміч і Гарбунова, і ад Хоміч прагучалі тэзісы, ну вот што, на яе погляд, варта рабіць міжнароднай супольнасці вось у сённяшняй сітуацыі, як рэагаваць на гэтую сітуацыю, ну, вот, з пункту гледжання вот гэтага трэка вызвалення палітвязняў. Там першы быў, калі я не памыляюся, што павінна заходнія палітыкі, заходняй супольнасць рэагаваць на факты вызвалення палітвязняў. Вот вы можете агучыць гэтыя тры асноўныя тэзісы, ці падтрымліваеце вы іх? Да, конечно, падтрымліваю гэтыя тэзісы, і тут мы гаворым і пра тое, каб камунікацыі былі больш адэкватнымі, каб было ўсё ж такі адчуванне такое, што у публічнай прасторы зараз вельмі шмат некай варожасці. Часам гэтая варожасць прылетае і з абодвух бакоў. Часам вельмі шмат пустых словаў, якія не падмацаваныя рэальнымі магчымасцямі, напрыклад, там звяржэнне рэжыма. Наколькі гэта на сённяшні дзень магчыма? Ці ёсць у беларусаў воля, рэсурсы, жаданне увогуле ісці такім шляхам? Всё ж такі ў 2020 годзе вялося менавіта пра правядзенне вольных выбараў. То бок мы імкнуліся да эвалюцыі у тым, як будзе развівацца сітуацыя ў Беларусі. І пры гэтым мы разумеем, што ні беларусы, ні заходнія партнёры не глядзяць на вось гэтую тэрміналогію як звяржэнне рэжыма, як на штосьці рэалістычнае, і мы разумеем, што гэта ўсё ж такі нясе і сваю шкоду. Мы таксама павінны думаць пра то, якім чынам мы можам выкарыстаць той арсенал, які ў нас ёсць, тыя інструменты, якія назапашаныя за гэтыя 4 з лішнім гады. Найперш мы кажам пра тое, ці можам мы выкарыстаць нейкія санкцыі, якія на сённяшні дзень існуюць, якія дзейнічаюць дзеля таго, каб вызваляць людзей. Канешне, мы разумеем, што да сканчэння вайны санкцыйны блок, які тычыцца менавіта удзелу Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны, ён застанецца некранутым болей за тое. Трэба абсалютна чакаць таго, што гэтыя санкцыі будуць узмацняцца, бо для Захаду гэта прынцыповае пытанне дапамагчы Украіне, перамагчы ў гэтай вайне, адстаяць сваю незалежнасць і свабоду. То бок, такія канкрэтныя дзеянні, якія нам дапамагаюць ўсё ж такі набліжацца да вырашэння пытання вызвалення палітычных зняволеных, яны на паверхні, яны сёння існуюць. І ў гэтым сэнсе таксама нам трэба рэалістычна ацаніць, якія задачы дэмакратычны рух здолеў вырашыць за гэтыя 4 гады. І насамрэч не так шмат, што можна сказаць. Канешне, мы можам казаць пра развіццё дэмакратычнага руху, інстытутаў, адносінаў з заходнімі краінамі. Рэлацыраваліся
гэта цэлыя сегменты грамадзянскай супольнасці, незалежныя медыа вымушана выехалі з Беларусі, і многім з іх атрымалася дапамагчы з тым, каб яны змаглі аднавіць сваю дзейнасць, нармальную дзейнасць за мяжой. Але тым не менш гэта ўсё рэчы, якія не з'яўляюцца мэтамі дэмакратычнага руха. Ўсё ж такі нашыя мэты гэта аднавіць дэмакратыю Беларусі праз правядзенне вольных выбараў. І дзеля гэтага нам таксама трэба вырашыць праблему з вызваленнем палітычна зняволеных, спыненнем рэпрэсій і пачатку такого некага дыялога. Ніхто не ведае, як ён можа на сённяшні дзень выглядаць, але да гэтага трэба імкнуцца. Вось гэтыя задачы на сённяшні дзень не вырашаныя. Таму і вось гэтая кааліцыя, якую мы стварылі з Тацянай Хоміч і Ольгай Гарбуновай, яна нацелена на вырашэнне менавіта гэта канкрэтна пытання, этой праблемы. І мы думаем, што гэта насамрэч нясе карысць значна шырэй, чым толькі тым людзям, якія ў вязніцах, тым і ці іх сем'ям. Всё ж таки это паказвае, што мы можам стаяць за людзей, кіравацца таксама гуманітарнымі нейкімі меркаваннямі, бо мы не можам просто сказаць, што самае галоўнае вось гэта, там гэта вялікая светлая мара пра дэмакратычную, суверэнную, вольную Беларусь, а ўсё астатняе можа ляцець у топку. Я думаю, што калі мы будзем ставіцца адказна і са спачуваннем да тых людзей, якія пацярпелі ад рэпрэсій, на сённяшні дзень за ўсіх за нас сядзяць у турмах, то гэта все ж таки верне нас да нейкіх фундаментальных каштоўнасцяў, пра якія мы заявілі ў 2020 годзе. Ну, тым не менш, вось я звярнуўся да тэзісаў, якія агучвала тая ж самая Хоміч, не таму, што я супраць іх, але вот я читаю, напрыклад, пункт 1. Павінен захад нейкім чынам рэагаваць на вызваленне вось чарговай там групы палітвязняў. Я так думаю, ну можа і павінен, а рэагаваць на тое, колькі ў гэты ж час затрымана, асуджана і потрапіла за краты, захад павінен ці тады не павінен? Типа вот не звяртаць увагі на гэта, а вот выносіць пазітыўны момант на повестку дня выключна. Я думаю, што гэта два розныя працэсы. Мы разумеем, што рэпрэсіі адбываліся 4 гады і працягваюцца дагэтуль, і найхутчэй яны будуць працягвацца і надалей. І гэта не азначае, што мы павінны іх прыняць як норму, але гэта тое, што было і што захоўваецца. А вызваленне гэта новае. Это тое, чаго не было. Яшчэ 5 месяцаў таму ніхто не мог і марыць пра тое, што будуць вызваленні такімі групамі, можа яны і невялікія, але тым не менш на сённяшні дзень ужо 207 чалавек вызваленыя, і гэта шмат. І ў гэтым сэнсе так трэба станоўча рэагаваць, адзначаць гэты прагрэс, што ўсё ж такі гэтыя крокі зроблены на гуманітарных падставах, што людзей вызваляюць, якія насамрэч найбольш церпяць у турмах. І так, канешне, гэта не вызваляе рэжым ад таго, што іх будуць крытыкаваць за працяг рэпрэсій, і што будуць і надалей уводзяцца нейкія элементы, інструменты ціску, ці гэта датычна вайны, ці гэта ўнутраная сітуацыя. Ну, але рэжым разумее, што як бы не будзе свабоднага пропуска ў светлае будучае, калі ўсё так працягваецца. Гэта таксама як і датычна выбараў, якія адбудуцца 26 студзеня. Няма ніякіх сумневаў, што гэтыя выбары не адпавядаюць аніякім, у прынцыпе, стандартам дэмакратычным, і што Лукашенко не зможа аднавіць сваю легітымнасць, але легітымнасць надаецца менавіта беларускім народам, згодна з Канстытуцыяй праз выбары. І тут трэба таксама аддзяляць гэтае пытанне ад таго, што такое міжнароднае прызнанне. Міжнароднае прызнанне — это ўсё-такі надстройка. То бок міжнародная супольнасць не надае легітымнасці лідарам. Ці гэта будуць дэмакратычныя лідары, ці гэта Лукашенко. Яны прызнаюць менавіта волю беларускага народа, які абраў тых ці іншых лідараў на выбарах. У 2020 годзе гэта была Святлана Ціхановская, і яна атрымала менавіта гэтае прызнанне, але гэта не легітымнасць. Это прызнанне таго, што беларусы абралі менавіта яе.
Я да чаго мы з вами уже не один раз абмяркоўвалі гэтую тэму, просто людзі пастаянна ўсё адно пишут з гэтай нагоды пытанні і рэфлексуюць, таму я яе працягнуць. Тым больш, што вы зараз, калі я вам задаў пытанне про тое, што да, вызваляюць, але і садзяць ізноўку і нават у большай колькасці, чым вызвалілі, вы сказали, ну это два розныя працэсы. І атрымліваецца, вот Тэд Фокін піша: калі ўсе беларускія палітвязні будуць звольненыя, Лукашенко набярэ новых палітвязняў і гэтым можна займацца вечна. І сапраўды, то есть атрымліваецца гэта і для вас у тым ліку пэўныя свае розныя трэкі. Вот вы кажаце, я займаюся пытаннем вызвалення палітвязняў, а вот тым, што хто як спыніць тое, каб не набіралі новых палітвязняў, можа быть, это іншыя гэтым зоймуцца. То есть вот так яно працуе ці як? Ну, найперш, я не займаюся толькі пытаннем вызвалення палітвязняў, і пытанні рэпрэсій таксама закранаюцца на нашых сустрэчах, як таксама закранаюцца і пытанні кантэксту, то бок міжнароднага кантэксту, нашы інтарэсы у захаванні незалежнасці і ў тым, каб нацыянальныя інтарэсы Беларусі прысутнічалі ў мірным працэсе. Калі казаць пра вартасць таго, каб змагацца за вызваленне ў той час, як працягваюцца рэпрэсіі, я магу тут правесці вельмі простую аналогію, якая перад намі кожны дзень. Украінцы і расіяне ваююць кожны дзень. Сотнямі і тысячамі забіваюць адзін аднаго. Паралельна яны аддаюць вельмі шмат намаганняў, вельмі шмат рэсурсаў дзеля того, каб весці перамовы аб вяртанні ваеннапалонных, аб вяртанні целаў забітых падчас канфлікту, аб вяртанні людзей і дзяцей з Расіі ва Ўкраіну. Яны гэтаму надаюць вельмі шмат увагі. Яны прыцягваюць іншыя краіны, якія ў гэтым удзельнічаюць. І мы ведаем, што это і Эміраты, і Катар, і это Ватикан часам задзейнічаны ў гэтым. У гэтым нават задзейнічана і Беларусь, бо абмены часам праходзяць праз тэрыторыю Беларусі. І вось кожны дзень, нягледзячы на тое, што яны забіваюць сотнямі адзін аднаго, яны тым не менш змагаюцца за кожнае жыццё, як ваенапалонных, якія там застаюцца, ці вяртаюць целы забітых. І яны заўсёды шануюць кожнага чалавека, якога могуць выратаваць з палону і прывесці дадому. Калі кіравацца той логікай, якую прапануюць часам у сацыяльных медыа, некаторыя дзеячы, калі кажуць, што які сэнс за гэта змагацца, калі рэпрэсіі ўсё адно набяруць новых людзей, так можна будзе і украінцам сказаць, там, навошта змагацца за ваеннапалонных, калі ўсё адно новых будуць забіваць, ўсё адно мы іх там вернем на лінію фронта. То бок, гэтая логіка, я лічу, што яна вельмі змешана, яна вельмі збівае з толку людзей. Калі мы паабяцалі людзям, што яны не адсядзяць свае тэрміны цалкам у 2020 і 2021 годзе, а на сённяшні дзень 2300 чалавек ужо адбылі цалкам гэтыя тэрміны, то дзе выкананыя абяцанні? Дзе тыя дзеянні, якія змаглі перадухіліць тое, што людзі церпяць. І ўсё ж такі многія людзі, якія зараз выходзяць, яны выходзяць датэрмінова. І это таксама трэба шанаваць. Ці гэта за адзін дзень, ці за 2 тыдні, ці за 2 месяцы. Ўсё ж такі трэба адзначаць, што гэты крок, ён дапамог камусьці. Ён дапамог камусьці аб'яднацца са сваімі сем'ямі, аднавіць сваё нармальнае жыццё, аднавіць сваё здароўе. Ну, такім чынам, давайте гэтую тэму падсумуем напрыканцы. Як вам бачыцца? Шмат гаварылі пра тое, што рэжым выпускае, чакаючы ўсё ж такі нейкага зваротнага сігнала, ці там, як там казаў Воскресенскі, нейкіх плюшак з боку Захада. Што Захад, на вашу думку, можа рэальна ў сённяшняй сітуацыі зрабіць, як адрэагаваць, каб гэта имела вынік і ў Беларусі, і, можа, для саміх заходніх палітыкаў это не было, як ты кажаш, зашкварам? Мы тут бачым, што найперш зноў жа камунікацыйныя магчымасці, то бок трэба падаваць сігналы таго, што трэба неяк зніжаць тэмпературу ў гэтых камунікацыях. Гэтыя абмены, яны не павінны быць такімі варожымі. Калі вядзецца пра вызваленне людзей, то трэба казаць, што да, мы шануем гэтае вызваленне, і да, мы адзначаем, што гэта станоўчы крок. Да, мы разумеем, з кім мы маем справу. Але тым не менш, гэта не азначае, што з нас будзе, калі мы скажам, што гэты крок станоўчы. Нават ад той улады, якая на сённяшні дзень зрабіла вельмі шмат злачынстваў супроць людзей. Калі мы кажам пра санкцыі, то ёсць інтарэсы у рэжыма,
якія яны заяўлялі не адзін раз, што можна, і якія даводзяцца па закрытых каналах таксама. І можна падумаць пра то, якім чынам скарыстацца гэтым, каб выкарыстаць тыя санкцыі, якія насамрэч не ўплываюць на удзел Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны, але якія датычна менавіта унутрыпалітычнай сітуацыі, ганенняў супраць людзей, гэтых рэпрэсій, бо санкцыі ўводзіліся менавіта дзеля таго, каб ці нейкім чынам пакараць, ці нейкім чынам змяніць паводзіны Лукашэнкі. Санкцыі можна адмяняць, але санкцыі можна і прыпыняць. Гэта да пытання пра тое, ці варта губляць інструменты ўплыву на сітуацыю за адзін раз. Я лічу, што тут ёсць пэўная гнуткасць, тут ёсць пэўная прастора дзеля таго, як выкарыстоўваць гэтыя інструменты, і не заўсёды адразу трэба кідацца ў тое, каб адмяняць санкцыі цалкам. Добра, давайте да другой часткі, якую мы таксама адзначылі. Калі мы кажам пра захаванне незалежнасці і суверэнітэту, тэму якую вы у тым ліку і вось і падчас сустрэчы ў Великабрытаніі уздымалі. Першае, ваша ацэнка як дыпламата, як дасведчанага чалавека вось гэтай дамовы аб гарантыях бяспекі, якая была падпісаная Лукашэнкам і Пуціным. Як вы ацэньваеце? Это вельмі кепская навіна для нас. Гэта фактычна усталяванне такого военного пратэктарату над Беларусі з боку России. Там, дзе яны заяўляюць, што цяпер вы пад нашым парасонам военным, ядерным, пад парасонам бяспекі. Гэта таксама і ў пэўным сэнсе ўплывае на шансы самого Лукашэнкі дамагчыся вось гэта месца за сталом перамоваў. Я в прынцыпе не веру, што яго туды дапусцяць, але нават у гэтых абставінах, дзе ён кажа, нам трэба гарантыі бяспекі. І сёння нават намеснік міністра замежных спраў на сустрэчы сказаў пра тое, што нам трэба гарантыі бяспекі. Так вы ўжо атрымалі гарантыі бяспекі ад свайго найбліжэйшага саюзніка. Які яшчэ вам гарантыі бяспекі? А зараз гарантыі бяспекі ад другога, ад гэтага саюзніка трэба. Атрымліваецца, што так. То бок тут яны выкрываюць сваю некую засцярогу, трывогу пра тое, што куды далей пойдзе Расія, калі яна скончыць сваю справу ва ўкраіне. Як яны думаюць, конечно, там у Менску чыноўнікі думаюць пра тое, што менавіта Расія пераможа ў гэтай вайне. Яны ў гэта вераць, і яны баяцца гэта таксама, бо перамога Расіі ў вайне над Украінай можа прывесці да вельмі сумных наступстваў для самой Беларусі. То бок тут сам Лукашенко, калі ён пайшоў на гэтую здзелку, ён фактычна забраў сябе магчымасць адстойваць імя Беларусі ў пытаннях бяспекі на міжнароднай арэне. То бок суб'ектнасць і суверэнітэт Беларусі вельмі моцна падарваны такімі дамовамі. І, конечно, такія дамовы яны шкодзяць нашаму суверэнітэту, іх трэба будзе пераглядаць. З дамовамі будзем разбірацца, калі будзе такая магчымасць і паўнамоцтвы. Але на сёння, вось вы кажаце, трэба ўсё ж таки, каб заходняе грамадства, заходнія палітыкі спрыялі, судзейнічалі захаванню суверэнітэта. Якім чынам? Гэта можа быць цэлы набор інструментаў ад таго, як заходнія палітыкі дзяржавы ці ўрады гавораць пра Беларусь, ці яны гавораць пра Беларусь як сатэліта Расіі, напалову акупаванага, сферу зацікаўленасці Расіі, і з гэтым пагаджаюцца, ці ўсё ж такі яны настойваюць на тым, не, Беларусь гэта незалежная суверэнная дзяржава, яна прыналежыць да еўрапейскай цывілізацыі, мы будзем дапамагаць беларусам адстойваць гэта. Усё пачынаецца са слова. Гэтыя словы, яны насамрэч маюць сур'ёзную вартасць. Это такія сігналы, якія дапамагаюць іншым і міжнародным арганізацыям, іншым дзяржавам разбірацца ў тым, што адбываецца, і якія ёсць у незалежнай Беларусі саюзнікі на сённяшні дзень. Можна казаць таксама і пра нейкія дзеянні, якія будуць абмяжоўваць магчымасці Расіі ўплываць на сітуацыю Беларусі. На сённяшні дзень мы бачым ужо 5-й год, Расія робіць што хоча ў нашай краіне. Усе гэтыя так званыя інтэграцыйныя працэсы моцна паскорыліся. І зайшло ўжо да таго, што на нашай тэрыторыі размяшчаюць расійскія войскі, расійскую ядерную зброю, у незалежнасці ад таго, ці яна перамешчаная ці не, тым не менш, сама гэтая размова, калі Пуцін пра гэта заяўляе, нібыта Беларусь нейкая губернія, ён аднаасобна заяўляе пра тое, што ядерная зброя будзе размешчана на нашай краіне. Да эканамічнага паглынання, да зліяння нейкіх механізмаў дзяржаўнага кіравання, дзяржаўнага кантролю, ці там мытная сістэма, банкаўская сістэма і гэтак далей. Усё гэта адбываецца ва ўмовах, калі краіны захаду проста сядзяць і глядзяць на гэта і фактычна нічога не робяць дзеля таго, каб
адштурхнуць Расію, каб не даць ёй гэта могуць быць і меры насамрэч санкцыйна характару супраць Пуціна, супраць яго людзей за тое, што яны робяць супраць Беларусі. Я разумею, што за краінам захада, магчыма, не вельмі хацелася б зараз у гэтых вельмі складаных ужо умовах там дадаваць да свайго партфелю праблемаў яшчэ і гэтую праблему, яшчэ і гэтым займацца. Ну, але Беларусь і Украіна гэта краіны у пэўным сэнсе вельмі падобныя з пункту гледжання Расіі, то бок это такія вельмі важныя дзяржавы, якія хацелася б Расіі кантраляваць. Але калі гэта адбудзецца, то краінам захаду, еўрапейскім найперш, будзе значна больш складана адстойваць свае інтарэсы, таму на сённяшні дзень яны таксама маюць зацікаўленасць у тым, каб гэта не адбылося, але робяць для гэта вельмі нешмат. Але я выбачаюся, просто калі мы бачым, як народ, нацыя супраціўляецца, выказвае сваю пазіцыю, ідзе вайна, то захад ведае, каму дапамагаць, бо ведае бачыць праяву гэтай пазіцыі. Калі беларускі народ, ну, как бы, умоўна кажучы, безмолвствуе. Вот падпісалі дамову, а паглядзелі яшчэ ў 19-м годзе, колькі на акцыі супраць паглыблення інтэграцыі, якія ладзіў Павел Северынец, людзей выйшла. Ну і падумалі, ну, рускі мір, ну, как бы, вы самі не супраць, відаць, асабліва гэтага. Ну, ці вам все адно, як мінімум. Ну, то каму дапамагаць? Ну, таму і важна тлумачыць нашим партнёрам, якія таксама могуць не разглядаць нейкую оптыку, не могуць не до конца разумець сітуацыю, што усе апытанні, якія праводзяцца ў Беларусі датычна незалежнасці нашай краіны ці перспектыў інтэграцыі, так званай інтэграцыі зліяння з Расіяй, яны паказваюць, што абсалютная большасць людзей, это 96-97% за тое, каб захоўваць нашу незалежнасць. Толькі 3-4% разглядаюць як магчымасць. Але я думаю, аб'яднання з Расіяй, я думаю, такія адсоткі можна знайсці дзе-небудзь і у абсалютна краінах, якія не маюць такіх моцных сувязяў з Расіяй. То бок свае ненармальныя ёсць па ўсіх краінах. Таму важна дапамагаць разбірацца ў тым, што адбываецца. І да, на сённяшні дзень людзі не могуць адкрыта пратэставаць. І да, мы не можам гэта патрабаваць ад людзей. Але ёсць структуры грамадзянскай супольнасці, незалежныя медыа, палітычныя структуры, якія пра гэта гавораць кожны дзень. Так што не павінна ўзнікаць ніякіх сумневаў, што беларускі народ, яны выступаюць менавіта за захаванне нашай незалежнасці. І яны патрабуюць ад міжнароднай супольнасці больш актыўнай пазіцыі. Напрыклад, сама Арганізацыя Аб'яднаных Нацый. І вельмі шмат часу спатрэбілася на тое, каб вывесці Гутэрэша, генеральнага сакратара ААН, на тое, каб ён прамовіў некія словы публічна пра тое, што адбываецца у самой Беларусі у галіне правоў чалавека, і тое, што адбываецца, што робіцца рукамі Лукашэнкі ў рэгіёне. Вайна супраць Украіны. І ў ліпені, калі адбылася першая сустрэча Гутэрэша ў гэтым годзе з Лукашэнкам, то прэс-рэліз ад Гутэрэша назваў менавіта дзве гэтыя праблемы. І для нас вельмі важна, каб гэтыя адносіны ААН з Мінскам працягваліся, бо я разумею, што на гэтых сустрэчах гаворыцца не пра тое, як пасіліць рэпрэсіі, як яшчэ больш забіць палітычных зняволеных ці напасці яшчэ раз на Украіну, а гаворыцца пра праблемы. Гэта і праваабарончая сітуацыя, гэта і пагроза рэгіянальнай бяспецы, і пагроза самой Беларусі. Была яшчэ вось буквально днямі таксама вельмі сур'ёзнае мерапрыемства, канферэнцыя, не канферэнцыя, цэлы беларускі тыдзень, які праходзіў у Брусэлі, у якім вы бралі удзел, такого высокага ўзроўня мерапрыемства. Здавалася, калі пра гэта і разважаць, то вось на такім высокім, дзесьці нават пафасным узроўні напрыканцы года. Але як гэта не дзіўна, а можа і не дзіўна для нашых беларускіх рэалій, дзе без гэтага не абыходзіцца, выйшлі мы з гэтай высокай канферэнцыі з чарговым скандалам у дэмакратычных сілах. І падыходзім да заканчэння 24-го года менавіта на такім, не знаю, пражыве, не пражыве доўга, але тым не менш за некалькі тыдняў да заканчэння года маем чарговы, вельмі моцны бульбадыскусію, назовем это мягка так. І звязана гэта ў чарговы раз, калі не з жанчынамі, то з грашыма. Тут адно з двух можа быць. Як вы ўвогуле ўсю гэтую сітуацыю ўспрымаеце?
Я ўспрымаю гэта наперш сама сітуацыя не новая, яна час ад часу выплывае ў публічную прастору і час ад часу звяртаюць увагу на тое там як размяркоўваюцца сродкі, як вырашаецца, хто іх атрымлівае, хто іх не атрымлівае. Тут я думаю было ўжо вельмі шмат сказана і выдатныя эксперты, якія працавалі над гэтымі пытаннямі, таксама давалі свае каментары. Андрэй Егораў у першую чаргу. Тут мне, конечно, просто не зразумела, чаму у прынцыпе гэтая тэма была ўкінутая ў публічную прастору. Наколькі разумею, это Павел Латушка пачаў выказвацца пра гэта крытычна. Пры гэтым, што Павел Латушка меў напроставае дачыненне і магчымасць... Спадар Валер, да. Давайте мы просто, каб людзей, можа быць, хтосьці ў тэме, хтосьці не ў тэме, каб не збіць, але перш, удакладняючы абавязак, это самае пытанне. На вас на дадзены момант пры адказах на вось гэтыя пытанні яшчэ ёсць, накладае нейкія абавязкі падпісаныя некалі дамова аб неразгалошванні? Не, абсолютно не. Не, это в кабінеце ўвогуле такой дамовы не было. Найперш, па-другое, гэта тая інфармацыя, якая тычыцца беларускага народа. То есть с офісам вы ніякага дакумента не падпісвалі, не разгалошвалі? Я тут не раскрываю ніякай інфармацыі. Там з офісам быў, конечно, падпісаны дакумент, але эта інфармацыя, яна не тычыцца дзейнасці офіса. Бо тая дзейнасць, якую я рабіў на гэтым напрамку, яна рабілася часткова ў офісе, часткова ў кабінеце, але тое, што я тут каментую, яно ніякім чынам не раскрывае нейкія сакрэтныя падрабязнасці, бо... Гэта вы зараз так думаеце, але калі паглядзець, усе ж перакананыя, што, ну, дакладней, зноўку ў чарговы раз была агучана інфармацыя, што пачынаючы з 2020 года і па сёння еўрапейскімі структурамі на карысць, на дзейнасць дэмакратычных сілаў, дэмакратызацыі Беларусі, беларускага грамадства, на беларускае пытанне было выдаткавана 130 мільёнаў евро. 170. 140 плюс 30 на наступны год. Ну так, я не улічыў яшчэ тыя, вот, якія прогучалі 140 плюс 30, якія сказалі зараз, што дадуць. Паводле пераканання ўсіх, гэтыя грошы, не ведаю, хто там, Барозу, там, ці хто там іншы чыноўнік меншага маштаба, склаў у адмысловы чамаданчык, прывёз у Вільню, уручыў Ціханаўскай. І яна потым, раючыся з вячоркай, лічыла там, каму колькі даць, а каму не даць, там, вот этому дала, гэтаму дала, а гэты вот не зарабіў. Так яно працавала? Не, працавала оно абсолютно не так. І тое, што было новае створана, якія былі створаныя механізмы пасля 2020 года, это тое, што это была дамоўленасць Урсулы фон дер Ляйен з Ціханаўскай на той сустрэчы, якой я прысутнічаў таксама, што грамадзянская супольнасць разам з палітычнымі структурамі Беларусі створаць сваю ацэнку патрэбаў на таго, а што насамрэч нам патрэбна, якія сектары для нас прыярытэтныя, і якія сектары трэба падтрымліваць, і вось якія там праблемы, рашэнні і колькі гэта каштуе. І гэты працэс, які распачаўся ўжо ў 22-м годзе, упершыню мы яго адпрацоўвалі, і вынікам стала тая справаздача, якая насамрэч таксама эта праца вялася і з прадстаўнікамі грамадзянскай супольнасці па гэтых самых сектарах, і з удзелам еўрапейскіх прадстаўнікоў, якія маглі сачыць за гэтым працэсам, якія маглі таксама даваць сваю крытычную ацэнку, як што адбываецца. Але гэта было досыць празрыста ў тых умовах, калі вялася гэтая праца. І тут можна сказаць, што была зроблена, па-першае, піянерская праца, у тым сэнсе, што яно было зроблена ўпершыню, ніколі раней такого не рабілася. Яна досыць складаная, бо працаваць з десяткамі арганізацый это непростая справа. І гэта проста выведзеная нейкая лічба, якая паказвае, якія насамрэч патрэбы. Тыя патрэбы насамрэч яны значна перавышалі тое, што трэба на грамадзянскай супольнасці, ці медыа, ці іншым сектарам. То бок это не ўпісвалася ў такі меркаваны бюджэт. Калі казаць ужо пра наступныя крокі, то вось Еўрапейская камісія выдзяляе гэтыя 30 мільёнаў, яна размяркоўвае гэта праз розныя фонды, якія з'яўляюцца адміністратарам гэтых грошай, і туды ўжо прыходзяць ініцыятывы. Гэта фонды якія? Это еўрапейскія фонды. То есть гэта не які-небудзь там умоўны там Лявончык там са Стрыжаком, ці яшчэ хто-небудзь там, ці не спецыяльны фонд, які зарэгістраваў на сябе, ну, доктор Зло, Франак Вячорка, там ва ўяўленні ўсіх астатніх. Гэта еўрапейскія фонды.
ім Еўракамісія там ці іншыя структуры пералічваюць гэтыя грошы, далей што? Далей у гэтыя фонды могуць звяртацца канкрэтныя ініцыятывы, ці гэта грамадзянская супольнасць, ці гэта медыйныя канкрэтныя ініцыятывы гэта любыя ці тыя, якім дасць добро умоўна офіс? Нет, конечно, гэта любыя ініцыятывы, якія могуць звяртацца са сваімі прапановамі, сказаць, што мы прыдумалі вось такое дзеянне, яно важнае для вырашэння такіх праблем, гэта будзе каштаваць вось столькі, дапамажыце нам. І пасля гэта прафесіянальныя ацэншчыкі ацэньваюць такія праектныя заяўкі і гавораць, там тут трэба палепшыць, тут трэба памяняць, бо насамрэч мы не бачым, што інфармацыя поўная і што вы дасягнеце сваіх мэтаў. То бок там досыць крытычныя водгукі і не все заяўкі праходзяць, часам людзі не гатовыя да гэтага, ці неадэкватна ацэньваюць свае магчымасці, ці гэта канкуруе з некімі іншымі, то бок паўтарае ўжо дзеянні, якія робяцца ў іншым месцы іншымі людзьмі. То есть умоўна, я яшчэ раз вярнуся, канчаткова вызначаюць, на якія праекты грошы пойдуць, на якія не пойдуць ні офіс, ні кабінет, а еўрапейскія фонды, якія атрымалі грошы на беларускае пытанне ад Еўракамісіі. Абсолютно так, абсолютно так. І тут яшчэ один аспект, што вельмі часта гэта інфармацыя застаецца закрытай, то бок самыя фонды не раскрываюць па пытаннях бяспекі, па пытаннях фінансавай адказнасці, справаздачнасці. То бок я думаю, што... Вы чакайце, калі вот зараз узнікаюць пытанні, так на што гэтыя грошы былі патрачаныя і закідваюць гэта там тому же самому офісу, кабінету і координацыйнай радзе, то да каго, в прынцыпе-то, павінны звяртацца? Трэба звяртацца ў еўрапейскія інстытуты, якія назіраюць за гэтай сітуацыяй, якія акумулююць, і наколькі я ведаю, нас насамрэч у іх таксама няма поўнай карціны. Гэта была дыскусія, якую мы вялі яшчэ там у красавіку гэтага года. І насамрэч так, гэта выклік, гэта не проста гэта ацаніць. Я магу сказаць, напрыклад, значныя сродкі застаюцца ў Еўрапейскім Саюзе, таму што, напрыклад, падтрымліваюцца нейкія адукацыйныя праграмы, допустим, у Германії дзе-небудзь. То бок тыя грошы, якія заяўленыя пад дапамогу, яны насамрэч далей Германіі не пакідаюць гэтыя межы. Нават яны могуць там і заставацца. Для нас важна падтрымліваць студэнтаў, каб яны атрымлівалі нармальную адукацыю, канешне, важна. І тут мы павінны толькі дзякаваць за такую магчымасць, за такую дапамогу. Гэта можа азначаць, што гэтыя грошы не пакінуць межы Германіі. Мы з гэтым будзем спрачацца, ці мы ўсё ж такі будзем дзякаваць Германіі за гэтую дапамогу. Нам таксама трэба разабрацца, ці што мы хочам вынесці з гэтай дыскусіі і да якіх рашэнняў прыйсці. Ці магчыма ў гэтай сітуацыі, бо шмат жа ж размоваў таксама пра тое, што нагрэлі рукі, пакралі, паклалі сабе ў кішэню, панабывалі маёмасці за гэтыя гранты. Наколькі магчыма ўсё ж такі, назовем так мягкім словом, сэканоміць? Ці ўкрасці, як кажуць. Але мне падаецца, гэта крайне малаверагодным, што гэта так лёгка і проста рабіць. Всё ж такі справаздачнасць досыць жорсткая. Ёсць і фінансавыя праводкі, якія трэба раскрываць, паказваць і вынікі ад некай працы. То бок я не магу сказаць, што злоўжывання ўвогуле ніколі не існуе. Магчыма, такія сітуацыі бываюць. Магчыма, некаторыя з іх выплываюць у публічную прастору. Мне не даводзілася быць сведкам гэтага. Але вяртаючыся да асноўнай тэмы, да пачатку гэтай дыскусіі, і ў офіса, і ў кабінета, у ўсіх чальцоў кабінета заўсёды была магчымасць прысутнічаць, удзельнічаць, уплываць на той працэс, які быў там размеркаванне сродкаў паміж ці якія сектары трэба падтрымліваць. Як размяркоўваюцца сродкі ў сярэдзіне гэтых, дакладней, это размеркаванне, гэта просто мы ацэньваем патрэбы. Можна іх ацэніць хоць у $1 мільярдаў, але тым не менш ёсць фізічнае абмежаванне, што вось ёсць такая сума, і эта сума можа быць толькі патрачана. Таму я б тут не скардзіўся ўвогуле на гэтыя працэсы, калі ёсць магчымасць удзельнічаць у гэтым, і у гэтых людзей была магчымасць удзельнічаць і ўплываць і ведаць, што адбываецца. Это абсолютна пустыя нейкія закіды на адрас тых людзей, якія зрабілі выдатную працу насамрэч у вельмі складаных умовах.
Я так разумею, дакладней вернемся яшчэ. Роля Егорова ў гэтай еще сітуацыі якая? Таму што ўсё скінулі на Егорова, ён там нешта не так прапісваў, не тое ўпісваў, ці яшчэ што-небудзь. Што ён рабіў? Калі была дасягнутая гэтая дамоўленасць пра тое, што мы робім, самыя беларусы, сам дэмакратычны рух робіць гэтую ацэнку патрэбаў, то я ў той час быў адказны за гэты кірунак. То есть моя задача была такі фандрейзінг на макраўзроўні. То бок я працаваў з Еўрапейскай камісіяй, я працаваў з Кангрэсам Злучаных Штатаў, які і прымалі рашэнне аб выдзяленні гэтых сродкаў на дапамогу менавіта беларускаму народу, пад імя беларускага народа. Праз пад тую барацьбу, пра якую мы заявілі ў 2020 годзе. А паколькі я быў за гэта адказны у офісе Святланы Ціхановскай, то я запрасіў Андрэя Ягорова, каб ён далучыўся да гэтай працы як чалавек, які найлепш разумее, ці, магчыма, адзін з тых, хто найлепш разумее гэтае поле грамадзянскай супольнасці, які ведае людзей, які людзі ведаюць яго і давяраюць яму. Ён арганізаваў гэтую працу па ўзаемадзеянні з асобнымі сектарамі, каб яны правялі гэтую працу ўнутраную, і пасля мы склалі гэта ў адзін асобны дакумент, які пасля прадстаўляўся Еўрапейскаму звязу. Вось таму Андрэй у гэтым сэнсе заўсёды працаваў адкрыта. Ён працаваў не ў адзіночку, ён працаваў з десяткамі структур, і з палітычнымі структурамі, і з арганізацыямі грамадзянскай супольнасці, і з медыямі тымі самымі. Таму у гэтым сэнсе можна толькі падзякаваць Андрэю за тую працу, якую ён зрабіў і рабіў не адзін год, дарэчы. Таму я тут абсолютно упэўнены ў тым, што гэта было і своечасовае рашэнне прыцягнуць менавіта яго да гэтай працы. Я не думаю, што хтосьці мог бы зрабіць яе лепш. Такім чынам, калі мы кажам так, зараз так, Вожык Патрыёт не зразумеў твоё пытанне, так што, калі ласка, сфармулюй больш зразумела. Калі зараз людзі выкатваюць прэтэнзіі, што дзе празрыстасць, дзе справаздачнасць, як зразумець, на што пайшлі гэтыя грошы, ці прынамсі, як это кажуць, які выхлап ад іх скарыстання, што рабіць? Дзе гэтую празрыстасць, яе няма з якой нагоды? Я думаю, што гэта абсолютно легітымнае пытанне. То есть пры тым, што сама дыскусія такая трошки закручаная, але гэта легітымнае пытанне ад беларусаў, пад чыё імя і выдзяляліся гэтыя сродкі. Яны былі патрачаныя у тым ліку. Пытанне да палітычных структур, якія могуць гэтае пытанне перадаць у Еўрапейскую камісію і папрасіць партнёраў, каб яны далі больш грунтоўную інфармацыю. Без раскрыцця нейкіх адчувальных даных там пра людзей, пра арганізацыі, якія атрымлівалі, але ўсё ж таки паказаць, што колькі было выдзелена там на пытанні адукацыі, на пытанні праваабароны, на пытанні падтрымкі незалежных медыа, на палітычныя структуры. І я думаю, што это абсолютно легітымнае пытанне, якое трэба задаваць. У гэтым сэнсе саромецца няма чаго. Празрыстасць вельмі важная для дэмакратычных інстытутаў, і падсправаздачнасць гэта адна з такіх элементаў, з механізмаў того, каб гэтую празрыстасць забяспечваць. Я разумею, што многім хацелася б, магчыма, там менш траціць часу на тое, каб тлумачыць, чым мы займаемся, што мы рабілі і чаго мы дасягнулі. Але гэта абсалютна патрабаванне да палітычных структураў, і да тых арганізацый, якія атрымліваюць такую дапамогу. Просто выглядае яно так. Прагучалі словы. Мы выдаткоўваем пэўную суму на патрэбы дэмакратычнай супольнасці, грамадства Беларусі. Зразумела, усе так разумеюць, што вот жа ж прадстаўнікі дэмакратычнай супольнасці, лідары, прэзідэнт-элект, і калі што, то пытацца трэба ў іх, і задаюць пытанне. А з таго боку, а мы не ведаем. То есть і якое ўражанне, што альбо я не зразумела, што это тады за палітыкі, ці альбо нас падманваюць. Я за іх тут адказваць дакладна не магу, і думаю, што гэта пытанне да іх, якім чынам яны апрацоўваюць такія запыты, якім чынам яны ўсё ж такі робяць нейкія намаганні дзеля таго, каб задаволіць гэты інтарэс беларусаў, бо, паўтараюся, ён, мне здаецца, абсолютна легітымным, законным. Гэта тыя пытанні, якія беларусы маюць права задаваць наўпрост ці праз медыа.
а палітыкі павінны на іх адказваць на гэтае пытанне. Давайте вернемся да вот этой дыскусіі. Яна то ў прынцыпе разгарэлася, ну, пра гэтыя там 130, 140 там, ну, суммы пастаянна мяняліся, мільёнаў, пастаянна ўзнікае пытанне, колькі там не тлумачылі, ўсё адно знойдуцца тыя, хто сапраўды не чуў, ці хто адмыслова не чуў, бо ў яго праца закідаваць гэтую тэму у грамадскае спрэчванне, абмеркаванне. Але калі мы кажам усё ж таки пра тую частку, якая стала асноўным трыгерам сённяшняй дыскусіі, гэта што нібыта вялікія грошы пайшлі на падтрымку бізнеса беларускага за мяжой, і людзі пачалі абурацца. Ну так бізнеса справа самога зарабляць грошы, а такія грошы гэта вот як? Паколькі вы чалавек, які в прынцыпе былі датычныя да распрацавання самой гэтай бачання, якія ёсць праблемы і запыты, як вы ацэньваеце вось гэтую ўсю сітуацыю з бізнесам? Што там, як, хто атрымаў, ці невядома таксама? Ну, сапраўды бізнесы шмат пацярпелі ад рэпрэсій у Беларусі пасля 20-го года. Многія падтрымлівалі і адкрыта падтрымлівалі, ці не адкрыта падтрымлівалі. Это стала вядома уладам пратэст, і вымушаны былі з'ехаць. Многія страцілі свае бізнесы, тыя, якія яны напрацоўвалі шмат гадоў. І ўсё ж такі я б тут не прымяншаў важнасць менавіта падтрымкі бізнес-структур, бо перавесці бізнес свой, ці все страціць у Беларусі, гэта сур'ёзныя былі сродкі ўкладання, гэта створаныя людзьмі цэлыя кампаніі прыбытковыя, і пасля пераехаць праз тое, што там адбывалася ў Беларусі, у тым ліку праз падтрымку дэмакратычнага руху ці пратэсту, прыехаць сюды і сутыкнуцца са многімі праблемамі. То, што тычыцца легалізацыі, тое, што тычыцца адкрыцця банкаўскіх рахункаў, як зарыентавацца ў гэтай бізнес-прасторы, у заканадаўчай прасторы, як захаваць сваю беларускасць, як аб'яднацца у нейкія сеткі, якія адзін аднаго бачаць, падтрымліваюць, разумеюць. Я лічу, што это вельмі важная задача, бо бізнес гэта частка наша жыцця, гэта частка нашага грамадства, это тое, што забяспечвае нам будучае, якое паказвае, што Беларусь можа развівацца, што Беларусь можа быць паспяховай і сучаснай, не толькі там бульбу садзіць, але і распрацоўваць найскладанейшыя праграмы там для лідараў рынку, Тэслы, там штучны інтэлект і гэтак далей. Абсолютно трэба падтрымліваць гэта. Таксама трэба, конечно, глядзець на эфектыўнасць выкарыстання гэтых сродкаў, але я у гэтым сэнсе я маю давер да тых лідараў індустрыі, якія прыйшлі на вось гэтае практыкаванне, на дыскусіі па ацэнцы патрэбаў і сказалі: да, нам важна гэта дзеля таго, каб мы працавалі далей, каб мы развіваліся як беларуская бізнес-супольнасць за мяжой. Это ж не проста пытанне таго, каб аднавіць бізнес і атрымліваць заробкі, а каб захаваць і беларускасць у гэта бізнесы, каб людзі просто не растварыліся, там не інтэграваліся ў бізнес-прастору тых краін, дзе яны зараз знаходзяцца. Дзеля гэта ініцыятывы вельмі важная. А тое, што там закідвалася лічба ў 33%, ну, это просто неправда. І гэта трэба вельмі адказна ставіцца да агучвання такіх лічбаў. Калі яны не падмацаваныя фактамі, то гэта выглядае просто як распальванне нейкіх абсолютна пустых дыскусій. Можа быць, але сама сітуацыя, яна выглядала не вельмі прыгожа. З аднаго боку, там, калі мы ведаем, як церпяць сваякі палітвязняў, якія ў іх фінансавыя праблемы, колькі трэба выдаткоўваць на тое, каб падтрымліваць сваіх людзей, што знаходзяцца за кратамі, і тут ты думаеш, а тут вот на бізнес развіццё яго аддалі грошы, і как бы думаеш, правільна ці неправільна. З другого боку, чытаеш, Франак Вячорка кажа, гэтыя грошы, там, як там канкрэтна што было, трэба спытацца ў АБА, трэба спытацца яшчэ там некага і ў бюрок. Выходзіць кіраўнік бюрока львоўскі і кажа, да мы ўвогуле не пры дзелах. Такое адчуванне, што ўвогуле ніхто не ведае, як на самой справе, што робіцца, куды ідзе і як яно працуе. Усе нешта ёсць, а дзе што ёсць?
Да, я згодны, што ёсць такія праблемы. Ну што да слова Франка Вечоркі, то я думаю, таксама лепш да яго звяртацца за каментарамі, якую інфармацыю выдае ў паблік. Ну, але тым не менш мы тут закранаем такое фундаментальнае пытанне. Вось у нас ёсць бюджэт нейкі, ёсць нейкія грошы, якія выдаткаваныя для нас. Як мы іх размяркоўваем? У нас 150 праблем. Все важныя, все вельмі сур'ёзныя. І так ёсць палізняволеныя, так ёсць іх сваякі, але ёсць і людзі, якія ў міграцыі на сённяшні дзень маглі б рабіць нейкую важную справу. Гэта і медыа, якія таксама нам вельмі патрэбныя дзеля таго, каб не гублялася вось гэтая сувязь паміж грамадствам і палітычнымі структурамі, дэмакратычным рухам увогуле, каб і міжнародная супольнасць ведала пра тое, што ў нас адбываецца. І іх таксама трэба падтрымліваць. А медыа гэта заўсёды вельмі і вельмі не танна. Это все заўсёды каштуе досыць шмат, асабліва калі казаць пра тэлебачанне, такія даволі грувасткія сістэмы, адукацыя тое самае, праваабарона тое самае. І куды ты не глянеш, паўсюдна гэтыя прыярытэты. І рашэнне пра тое, як размяркоўваць гэтыя сродкі, вось гэта практыкаванне пра ацэнку патрэбаў. Яно вельмі важнае у гэтым сэнсе, каб і грамадзянскія структуры і палітыкі паўдзельнічалі разам у гэтай працы і падумалі, якім чынам мы можам хаця б не то, это не пытанне размеркавання, это пытанне ацэнкі патрэбаў, якія пасля улічваюцца заходнімі палітыкамі, калі яны выдзяляюць гэтую дапамогу. І тут я кажу ўжо не толькі пра еўрапейскі звяз, я кажу пра Злучаныя Штаты, дзе супастаўныя лічбы былі выдзеленыя для Беларусі. Это таксама прыкладна вось такая сума, дзе там 150-170 мільёнаў можа быць выдзелена. Это даляраў толькі што. Это значныя сродкі, але на задачы, якія расцягнутыя ў часе, это ўжо 5-й год пайшоў, і на вельмі значную колькасць людзей. Калі 500 000 чалавек выехала і гэтым людзям трэба дапамога, то трэба думаць, якім чынам іх усіх падтрымліваць. І тут яшчэ я дадам адзін момант такі, што іншыя краіны нашага ж рэгіёна атрымліваюць значна большыя грошы такой дапамогі. Там вядзецца пра сотні мільёнаў у год. Не тое, што там 30 мільёнаў ад еўрапейскага звязу. То бок, калі у нас ёсць жаданне ацэніць, як гэтыя грошы выдзяляюцца, размяркоўваецца ўнутры нашае поля на Беларусь, то не варта забываць і пра тое, якія сродкі атрымліваюць краіны, у якіх там нармальныя больш-менш адносіны з еўрапейскім звязам ці са Злучанымі Штатамі, якія аб'ёмы там атрымліваюць. Там літаральна цэлыя сектары дзяржаўнага кіравання атрымліваюць заробкі дзякуючы такой дапамозе. Я ўжо не кажу пра нейкія сацыяльныя праграмы, там ці праграмы ў галіне бяспецы і гэта далей. Сёння мяне радуе просто нейкая такая актыўнасць агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва ў нас у чаце. Задаюць пытанні, адказваюць на пытанні, на закіды наших слухачоў і гледачоў. Так што дзякуй вялікі і нагадываю ўсім пра неабходнасць просто подпісацца на сацыяльныя сеткі агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Будзе вось тут у нас унізе, калі ласка, спасылачка. Таксама не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио. Калі не далучыліся яшчэ, то калі ласка падтрымайце калядны збор палка Каліновскага для дзяцей ваяроў, што загінулі на вайне ва Ўкраіне з расійскімі акупантамі. Спасылачку таксама дам. Ну і запрашаю ўсіх 20 снежня, хто будзе ў Вільні, на сваю сустрэчу і прэзентацыю кнігі пра беларускую нацыянальную ідэю. Пагаворым пра нашу будучыню, нашае бачанне будучыні. Будзе шмат цікавых гасцей. Тая ж самая Роза Турарбекова, якая будзе адразу пасля Валерыя Кавалеўска. І спадар Валер, на завяршэнне, як вам падаецца, вось гэты скандал, ён ціха сыдзе і забудзецца, ці ён ўсё ж таки можа мець не вельмі добрыя наступствы як для самой грамадзянскай супольнасці, дэмакратычнай супольнасці, для беларусаў і для ось нашых сувязяў з заходнімі партнёрамі у тым ліку? Гэта не ў першы раз. Калі мы бачым такія гарачыя абмеркаванні, яны маюць падставу. Маю на ўвазе, што людзі маюць права ведаць. І таму я спадзяюся, што ён, па-першае, ён, канешне ж, знікне з публічнай прасторы, а зноў некуды там сыдзе, заслонены іншымі праблемамі штодзённымі, але
важна, каб все ж таки мы таксама зрабілі свае высновы, каб палітычныя структуры зрабілі нейкія крокі дзеля таго, каб мець больш грунтоўную дэтальную інфармацыю ад наших партнёраў еўрапейскім звяці Злучаных Штатаў про тое, як былі размеркаваны гэтыя сродкі, на якія мэты, ну і ці калі можна ўвогуле ацаніць вынікі ад гэтай дзейнасці. Таму тут пытанне такое да палітыкаў, якія ўзялі на сябе адказнасць быць такімі звязнымі паміж палітычнымі структурамі, там інстытутамі кіравання ў еўрапейскім звязе, ну каб яны давялі гэтую працу до конца, ну то бок просто адмахнуцца і сказаць мы не ведаем і гэта інфармацыя закрыта, я не думаю, што гэта добры адказ ад тых людзей, якія называюць сябе лідарамі. Як таксама я лічу, што у прынцыпе трошки адыходзячы ад гэтага пытання, што надышоў час, калі трэба все ж таки ацаніць, што атрымалася, што не атрымалася дэмакратычным русе, как за гэтыя 4 гады, што трэба памяняць, як трэба памяняць і магчымасці для супрацоўніцтва, пераразмеркаваць нейкія ролі, паўнамоцтвы, функцыі ў сярэдзіне гэтага руха, бо часам можна пачуць такое, што мы ні з кім не сварымся, мы з усімі супрацоўнічаем, але мы бачым, што ёсць і іншыя праявы гэта з боку палітычных структур, калі ёсць пэўная такая закаснеласць у нейкіх падыходах, у палітыках, у стратэгіях. Ну, калі гэта не працуе, то трэба падумаць, што можа працаваць і што трэба змяніць для гэтага. Дзякуй вялікі спадар Валер. Добра, што нагадаў наш СММшчык. Сапраўды, я запрашаю усіх, вот вы уже чулі, што на мінулым тыдні лукашэнкаўскі рэжым прызнаў вольных купалаўцаў экстрэмісцкім фармаваннем. Так вось, апошнія показы у гэтым годзе 20-21 снежня у Варшаве вольныя купалаўцы показываюць спектакль, пастаноўку «Экстрэмісты» паводле Юліі Тимофеевай п'есы. Так што, калі ласка, запрашаю 21 планую сам пайсці, вас таксама запрашаю. Апошні у гэтым сезоне паказ экстрэмісцкага фармавання вольныя купалаўцы, спектакль «Экстрэмісты». А гэта, яшчэ раз я нагадываю пра неабходнасць падпісацца на соцсеткі агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, кіраўнік якога быў у нас сёння ў сваім чарговым рэгулярным эфіры, Валерый Ковалевскі. Ну і не забывайся пра YouTube канал Еўрада. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Жыве Беларусь. Жыве вечна.